Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брест» у Міністэрстве дзяцінства. І сёння мы з задавальненнем выканаем просьбу нашых гледачоў. Адкажам на пытанне, адкуль бяруцца настаўнікі? Бо дзень сёння незвычайны і ўрачысты. А дапамогуць нам у гэтым нашыя удзельнікі пасяджэння. Сустракайце. Яна. Прывітанне. Алёна. Вітаю вас. І Кірыл. Добрый вечер. Вітаю вас, паважаныя міністры, на пасяджэнні Міністэрства дзяцінства. І традыцыйна давайте праставімся. Хто з вас які міністры сёння? Хто за што адказны? Я міністр вышэйшай школы. Я міністр вывучэння настаўніцкай суперсілы. Я міністр падзякі настаўнікам. Вельмі добра. Можа быць, міністры падкажаце, і што за дзень сёння? Паважаны сакратар, сёння першая нядзеля кастрычніка. І ў гэты дзень мы традыцыйна віншуем настаўнікаў са святам. Мае любімыя настаўнікі – гэта моя класная кіраўніца, настаўніца па матэматыцы і фізіцы. Яны вельмі добрыя і цудоўна тлумачаць матэрыял. Дзякую ім за гэта. І моя матуля раней таксама была настаўніцай, і я гэтым ганаруся. Мой любімы настаўнік – гэта настаўнік гісторыі. Я его вельмі паважаю за то, што ён нас вучыць. Мая маці настаўніца. Яна працуе ў школе нумар 20, ужо 14 гадоў. Я таксама навучаюся ў гэтай школе. Яшчэ моя маці моя настаўніца. І яна все пра мяне ведае, якія ў мяне адзнакі, і якія ў мяне паводзіны ў школе. Я хоць ужо даўно ў школе не вучуся, але таксама хачу даслаць свае віншаванне сваім настаўнікам, якія мяне вучылі, таксама свайму бацьку, які яшчэ працуе у школе. А зараз у нас, сябры, ёсць сюрпрыз, які падрыхтавалі вучні сярэдняй школы нумар 20. Увага на экран. Настаўнік – гэта не пасада, а гэта пэўны лад жыцця. Старанны, шчыры і заўзяты. Трывалы ён да забыцця. адкрыты, добры і руплівы. Урок з ім кожны адкрыццём. На месцы ён сваім шчаслівы. І праца для яго жыццё. Культурны, пільны і старанны. Сабе так шмат ставіць мэт. Ён у школу, у сэрцам улюбёны. І вучням ён аўтарытэт. Бязмежна ён таленавіты. І ў думках з вучнямі заўжды. Таму для іх увесь час адкрыты. Душою вечна малады. Ой, як заўжды за іх бядуе. Вы самы родны чалавек. Рупліва, кожнага шкадуе. А з сэрцам з вучнямі навек. Гатова справу ўсе адкласці. А працы ён не пакладзе. Часамі у горы і ў шчасці. Адкрытым шляхам он ідзе. Моцнага вам здароўя, шаноўныя нашы настаўнікі. Мы так много добрых слоў сказалі пра настаўнікаў. Атрымліваецца, што яны сапраўдныя героі. Я бы нават сказаў, сучасныя супергероі нашага часу. Настаўнікі маюць суперздольнасці, якія дапамагаюць ім змагацца з непісьменнасцю і лянотай у вучняў. І дорыць нам веды. Зараз я вам хачу даць такое невялічкае творчае практыкаванне. Будзем маляваць супергероя настаўніка. А для прыклада я вам хачу паказаць малюнак нашай таленавітай глядачкі. Завуць яе Аміна Юлдашева. Магчыма, нехта пазнае, можа быць, тут ёсць прататып рэальны, так, у настаўніцы. Калі ласка, бярыце алоўкі. Вераніка гаворыць, што ёсць спецыяльная школа, дзе вучаць будучых настаўнікаў. Называецца універсітэт ці інстытут. Усё правільна вы кажаце, ёсць такая школа, а кіруе універсітэтам рэктар. І сёння, паважаныя міністры, да вас у госці мы запрасілі рэктара Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта імя Пушкіна Голубева Юрыя Пятровіча. Сустракайце, сябры. Вітаю вас, дарагія мае юныя міністры, шаноўная Вераніка, паважаныя тэлегледачы. Мы вас таксама віншуем са святам і ўсіх выкладчыкаў Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта. Дзякуй вялікі. Юрий Петрович, а каб стаць настаўнікам, трэба вучыцца ва універсітэце? Як гэта ўсё адбываецца?
У нас у горадзе ў Брэсце ёсць такі універсітэт, гэта Брэсцкі дзяржаўны універсітэт імя Александра Сергеевича Пушкіна. Навучэнцы універсітэта называюцца студэнтамі, а настаўнікі ва універсітэце завуцца выкладчыкі. Узначальвае універсітэт рэктар, а яшчэ там ёсць дэканы. У нашай школе розныя прадметы выкладаюць розныя настаўнікі. Чаму так? Розныя настаўнікі вучацца на розных факультэтах. У нашым універсітэце 9 факультэтаў. Кожны з гэтых факультэтаў мае сваю спецыялізацыю, сваю спецыфіку. Напрыклад, настаўнікі моў і літаратур. Беларуская мова, руская мова і літаратура. Для падрыготоўкі такіх настаўнікаў у нас ёсць філалагічны факультэт. А для настаўнікаў замежных моў гэта англійская, нямецкая, нават кітайская мова у нас ёсць. Факультэт замежных моў. Акрамя гэтага у нас ёсць гістарычны факультэт, там вывучаюць гісторыю. Факультэт прыродазнаўства, гэта хімія, біялогія, геаграфія. Ёсць у нас і факультэт фізіка-матэматычны. Ёсць факультэт, дзе рыхтуюць настаўнікаў фізічнага выхавання. Таксама у нас ёсць 2 буйных факультэта, дзе рыхтуюцца, так скажем, універсальныя педагогі. Гэта факультэт сацыяльна-педагагічны і псіхолага-педагагічны. Але асноўнае тое, што аб'ядноўвае ўсіх студэнтаў у вывучэнні, таму што яны будуць працаваць з вамі, з дзецьмі, гэта педагогіка. Гэта вельмі складаная, але вельмі цікавая навука. Гэта навука пра выхаванне і абучэнне чалавека ў юным узросце. Так, нашыя студэнты жывуць разнастайным жыццём. Гэта творчасць, гэта заняткі спортам, гэта актыўны ўдзел у грамадскім жыцці. Безумоўна, мы выхоўваем патрыёта і грамадзяніна нашай краіны. А як жа стаць студэнтам універсітэта? Па-першае, трэба паставіць перад сабой мэту. І трэба добра вучыцца. Гэта асноўнае. Трэба ўдзельнічаць у разнастайных алімпіядах, у школе. Мы ва ўніверсітэце праводзім алімпіяды. І, безумоўна, трэба добра здаць уступныя экзамены. І ўсё. І вы студэнт. Юрий Петрович, але у нас есть сюрприз. Мы запрашаем вас у Академію чароўных навук. З задавальненнем. Зараз я хочу вам прадставіць ужо не міністраў, а дэканаў, кіраўнікоў факультэтаў Акадэміі чароўных навук. Паважаны рэктар, я дэкан факультэта чароўных тэхналогій. Наша акадэмія пільна сочыць за развіццём тэхналогій у рэальным і казачным свеце. Хачу вам прадставіць нашу распрацоўку. Гэта мабільны дадатак. З яго дапамогай я магу зрабіць такі фокус. Оп! І дзяўчата зніклі. Вам цікава? Ці вернуцца яны назад? Трэба, каб вярнулись. Увогуле ў свеце без дзяўчат, мне падаецца, вельмі сумна, так? І не так весела. Кірыл, вяртай са сваім мабільным Лёгка! дадаткам. Калі ласка! А гэта задача паскладанней. Я магу разбурыць калонны. А навошта? Просто так. Мы не ведаем навошта, але атрымалася. А назад вярнуць прыгажосць у Акадэмію чароўных Лёгка. навук. Я лічу, што Усё так цэлае. лепей. Ці ёсць яшчэ што-небудзь у мабільным дадатку? Ёсць, я магу даслаць дождж у акадэмію. Спрабуй. О, Дождь пішов. Праўда. Праўды. але ж ён нейкі не мокры. Чароўны дождж. Зараз будзе цікава. Ой, а дзе это мы? Усё завісла. Ой. Пачакайце, Кірыл. Сейчас. Прабачце, мы яшчэ працуем над гэтым. О, атрымалася, але дапрацаваць трэба. Паважаны гаспадар рэктар. Я дэкан факультэта чароўнай казкі. На нашым факультэце ладзіцца падарожжа ў казку. Пры кафедры ёсць музей. Вось, напрыклад, адтуль экспанат.
Представляю вам чароўную кнігу. Глядзіце, мы правялі нямала эксперыментаў, каб святло адпавядала усім нормам і не шкодзіла зрок. Гэта святло ведаў, і яно адразу трапляе ў розум нашых студэнтаў. Вельмі карысная распрацоўка. Нават для рэальнага універсітэту, так, Юрый Петрович? А гэта жывыя літары. Яны не падключаны ні да якіх прылад. Адразу узнікаюць у паветры. Паважаны спадар рэктар, я дэкан факультэта чароўнай псіхалогіі. У нас ёсць кафедра, якая трэніруе моц думкі. Цікава? Безумоўна, цікава. Змяніць літары. Давайте. Паспрабуй. Ох! Атрымалася. А назад можаш? Да. Вось гэта цуд, чароўная псіхалогія. І маё любімае гульня «Знайдзі кота». Сапраўды, каты. Я знайшла. Вы ўсіх знайшлі катоў? 3. Юрий Петрович, як вам такая акадэмія? Шаноўныя дэканы чароўнай акадэміі, безумоўна, вы мяне здзівілі. Дзяцінства, пэўна, гэта найлепшы час для развіцця чароўных навук. Я жадаю вам, каб на вашых факультэтах гэтыя чароўныя навукі культываваліся, развіваліся і вы дасягалі неймаверных поспехаў на гэтым шляху. Дякую. Паважаны дэкан факультэта чароўных тэхналогій, ці можа ваш дадатак вярнуць нас у міністэрства? Лёгка. Запускаю працяг пасяджэння. Дзякуй міністру Кірылу за тое, што мабільны дадатак нашай чароўнай акадэміі працуе вельмі добра, а мы нават не працягваем, я бы сказала, завяршаем нашае пасяджэнне. Якія высновы зробім? Універсітэт – гэта месца, дзе вучацца будучыя настаўнікі, атрымліваюць веды, развіваюць свае таленты і бяруць актыўны ўдзел у грамадскім жыцці. Настаўнікі – сапраўдныя супергероі, якія шчыра і аддана нясуць дзецям веды. Галоўная суперсіла – это любоў да абранай прафесіі, да вучняў, да краіны. Дзякуй, сябры. Юрий Петрович. Цалкам згодны з высновамі нашых шаноўных міністраў. Калі ласка, тады вось сюды ставце свой подпіс і ухваляем вашае рашэнне сур'ёзнае і важнае пячаткай. Уважаныя калегі, дарагія настаўнікі, хачу павіншаваць кожнага з вас са святам. Хай вам шчасціць, хай будуць паслухмянымі вучні, хай усё у вас атрымоўваецца. Міра, добра. А нашым юным гледачам, нашым міністрам хачу пажадаць, каб сталі сапраўднымі людзьмі. Хтосьці, каб выбраў шлях настаўніка. Запрашаю ўсіх у наш універсітэт, нашыя дзверы заўсёды адчыненыя. Дзякую вам за добрыя словы. На гэтым пасяджэнне Міністэрства дзяцінства завершана, але наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Будьце разам з намі, сябры. Дарагія сябры, мы яшчэ раз віншуем усіх настаўнікаў з прафесійным святам, а таксама і будучых настаўнікаў. Няхай вашы мары абавязкова споўняцца. А сёння прачытаем верш, які напісала Эдзі Агняцвет. Ён называецца «Буду настаўнікам». Санька любіць дом і дворык, свой былы дзіцячы сад. Тут прыручваў 2 вавёрак, маляваў і душчы град. А цяпер сюды прыводзіць Санька меншую сястру, а яна тут карагодзіць, ляльцы пацеркі знаходзіць, боты шые камару. Раз сабраўся тут гурточак, дзеці ўселіся радком. Расказаць ім Санька хоча, полюбіў ён школьны дом. І свая тут чараўніца ёсць у першым класе Б. Я магу тут навучыцца бачыць свет вакол сябе. З беларускай шчырай мовай ладзяць нашы галасы. Эх, пяюцца самі словы. Бусел, верасень, лясы. З Вольгай Паўлаўнай цікава. Не злуецца, не крычыць.
Мы, як быццам для забавы, разам вучымся лічыць. Подрасту и все загадаю, ваших слов мне не забыть. Дети, кожному жадаю человеком добрым быть. Открывая школу отсюды, мне и всем моим сябрам, коли-небудь можа буду, я наставником и сам. Вось такі цудоўны верш напісала Эдзі Агняцвет. На гэтым наша праграма завершана. Нагадваю, што мы будзем чакаць вашых віншаванняў на наш тэлеграм-канал. Сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!